Гэтай гісторыі вялікага сяброўства яшчэ ніхто не апавядаў. Вы пытаецеся, адкуль я яе ведаю? Пра яе шамацелі вершаліны елак, яе прынеслі аблокі з шумаўскіх узгоркаў, а вецер напісаў яе на паверхні Прашылскага возера. Усё пачалося яшчэ ўвесну. Аднаго ранку на скалісты схіл Поляднай гары забрыла маладая рысь. Яна шукала сховішча для рысяняці, якое вось-вось мела нарадзіцца. Яна думала толькі пра яго і пра цудоўныя дні, якія хутка прыйдуць. Чэшскае тэлебачанне. Шумавская слаця. Прадстаўляе серыял. Аж на верх поледник, где мудраса небе. Мадла и туп. Найде кто тебя. Як рысик застався один. Найде кто гляда. Мне тебе и себе. Гэта Алеш, вартаўнік Шумаўскага нацыянальнага парку. А гэта Мадла, шчаня паляўнічага сабакі. Алеш разумее звяроў і птушак і сочыць за тым, каб у парку іх ніхто не крыўдзіў. Мадла вучыцца вартаваць разам з гаспадаром і таму сядзіць на пярэднім сядзенні, што астатнім сабачкам забараняецца. Цяпер яны едуць зірнуць, што робяць чорныя буслы з чорнага возера, і яшчэ не падазраюць, што зараз пабачаць нешта вельмі незвычайнае. Алеш спярша падумаў, што грузавік паламаўся. Уявіце сабе, мне пад машыну скочыў дзіўны звер, а я ўжо нічога не мог зрабіць зусім, паверце. На ўзбочыне дарогі ляжала мёртвая рысь. Алешу было шкада, што ён не можа ёй дапамагчы. Зірнуўшы на яе ўважліва, ён адразу зразумеў, што недзе ў нары яе чакае рысяня і ўжо не дачакаецца. Пасярод птушынай песенькі рысяня пачула крокі. Можа, гэта мама? Але ж яна ходзіць ціха, бадай што выгляну. Рысяня ўпершыню ў жыцці вылезла з роднай норкі. Нікога не згледзеўшы, яно ўскараскалася на пляскаты камень. Але ўбачыла яно толькі хвост рудой лісіцы. У гэты момант паміж валуноў нехта засоп. А янот-самотнік вяртаўся са шпацару і знайшоў рысіную нару. Усе гуляюць, дык і я не буду сядзець дома. У лесе столькі цікавых гукаў і пахаў, і я абавязкова сустрэну маму. Падумала рысяняй, адважылася ісці далей. З учарашняга дня рысік нічога не еў і ўжо пачаў адчуваць моцны голад. «Брр, гэтага я есці не буду», – фыркаў малы рысік, пакаштаваўшы з трухлелага дрэва. «Гэта не ежа для нас, рысяў». Ён адважна выправіўся пад гару, але спалохаўся вялікага павуціння. Што гэта? Напэўна, нешта вельмі небяспечнае, хутчэй прэч адсюль. Вось зноў. Што, калі яно мяне схопіць? Трэба быць асцярожным. Але малое рысяня
уже высочили дикие пугачевы в очи. Рысик ускараскаўся на старое, струхлелое бервяно. А что цяпер, як далей? Уніз не было як. У гору яшчэ горш. Ён не утрымаўся на бервяне. Гэта яго і выратавала. Рысік раптам знік пад каменем, а пугач на дрэве дарэмна ламаў галаву, куды гэты няўклюдны малеча падзеўся. Пошукі, голад і небяспека стамілі рысіка. Ён паклаў галаву на цёплы мох, прыціснуўся да зямлі і заснуў. Але і ў сне спакою не было. Гэта таму, што я адзін. Чаму ў мяне няма нават браціка? Ён бы быў як я, мы б маглі гуляць разам, і брацік бы мяне аберагаў. Што гэта? Чым мець такога злосніка, які б са мной біўся, лепш быць аднаму. Дзе ж мама так доўга? Пайду ёй насустрач. Але малы рысік быў такі зняможаны, што зрабіў усяго некалькі крокаў і зноў заснуў. Яму нават прысніцца не магло, што за алешам і мадлай прыходзіць паратунак. Рисик, что лечит, а штека, камуш є тихо шлап. Кто пак, а где на не чека, добрым дому ты кап. На стену лапуху, висит то ве вздуху, досит то брусі драп. Фенка, а коцурек, риси, мадла, а тяп.